Для такого уступа добра, калі толькі я адзін буду заікацца, а не палова беларускай паэзіі можа згубіць. Мяне не чуваць, а я толькі разгорнутае рэха чую. Можа быць, яно ўвасабляе пераемнасць у традыцыях беларускай паэзіі з стагоддзя ў стагоддзя і з года ў год. А можа быць, з часоў Багушевіча нічога ў тэхнічным сэнсе не змянілася. Усё на той жа дудцы мы іграем. Я вам дапамагаю ці перашкаджаю сваім гаварэнням наладжвацца? Я ведаў, што хтосьці мусіць выканаць гэтую ролю. На іншых фестывалях дзеля гэтага ладзяцца саундчекі. Раз, два, тры, чатыры. Не, яно не знікае. Зрабіце мяне з літаратара жывым літаратарам. Тое самае, толькі без рэха стагоддзяў. Раз, два, тры, чатыры, пяць. З іншага боку, так незвычна, што, можа быць, гэта дысцыплінуе аўдыторыю. Усе зоймуць свае месцы. Усе засяродзяцца, бо перад намі вельмі урачыстая вечарына. Упершыню з 2012 года, калі існуе фестываль «Вершы на асфальце» памяці Міхася Стральцова. Ён адбываецца ў Варшаве. Раз, два, тры. Раз, два, тры, чатыры. По-моему, без рэха. Нормально чуваць? Шановныя калегі, то перш чым мы пяройдзем да абвешчанай у інтэрнэце на літаратурных і каля літаратурных сайтах праграме першага дня, першага вечара фестываля «Вершы на асфальце», я прачытаю некалькі паэтычных радкоў і думаю, што гэта будзе правільна і все прысутныя ў гэтым кірунку думаюць і гэтыя эмоцыі падзяляюць. Роман Цымберов «Шляхамі Міцкевіча». Рэч паспалітая у снезе, бо зіма пануе скрозь ад Менску да Варшавы. У лёдзе усе дарогі, пераправы, і на дарогах ні душы няма. Апроч ганцоў ды шляхты па гасцях, засценкі спяць пад песні завірухі, паўсюль пустэча ды нудзьга і скруха, і кожны стаў з сабою сам на сам. І далей весна абудзіць занядбаны край, дарогі ажывуць, адновяць пераправы, край уваскрэсне для любві і славы. Пакуль зіма, чакай вясны, чакай. Гэта радкі паэта, кніжніка, кніга выдаўца, альбо зусім традыцыйна у нашай і братніх культурах кніга ношы, які злучаў як мостам, сшываў як ніткай берагі, якія разыходзяцца непазбежна, бо шмат сіл разводзяць гэтыя берагі. Роман Цымберов, чыіх кніг чакалі беларусы ў дыаспары з Беларусі, чакалі беларусы ў Беларусі з-за
мяжы, і я не ведаю, хто настолькі б годна сёння выконваў гэтую ролю. У мяне адчуванне ўжо чарговы раз на гэтай мяжы гадоў, калі жахлівая страта адбываецца за стратаю, кожны герой беларускай культурнай прасторы абсалютна незаменны, як абсалютна незаменным быў, ёсць і будзе Роман Цымберов. Дарагія сябры, давайте згадаем Романа хвілінаю маўчання. Шчыры дзякуй. А другі тэкст, з якога я пачну, ён застанецца ў тым самым поле эмоцый. Гэта адзін з апошніх, ён не ўваходзіў ні ў прыжыццёвыя, ні ў пасмяротную кнігу выбранага Міхася Стрэльцова, толькі ў апошнія гады ён апублікаваўся, мне здаецца, у тым самым поле эмоцый. У скверы гэтым лугавінка мне, што выпадкам, так сабе задобрыў думку успамінкам аб даўняй ліпеньскай касьбе. Такая радасць і ад духа, такая горыч і журба. Сядзі і ўласным сэрцам слухай, як адступае ціха скруха, а з ёй і гора, і бяда. Няхай, ды толькі дзе мой хлопча, падстрэшак той, ідзе каса, другі ўжо нехта копы топча, другі ў прыпар спачыну хоча, другі там, не ты ўжо сам. Ах, Божа мой, чыёю верай перада мной той даўні луг паслаўся чыстаю паперай, каб я радком пракосы мераў, касіў за двух і жыў за двух. Міхась Стрэльцоў. А зараз мы пераходзім да пралога адкрыцця. Пралог, які адбудзецца ў фармаце трыялогу, галасы двух запрошаных гасцей, экспертаў, абсалютна не выпадковых у беларускай літаратуры людзей, творцаў і сведкаў, якія дачыняліся, ведалі Міхася Леонтьевича Стрэльцова. Владимир Некляев, Владимир Орлов. Запрашаю культавых любімых беларускіх літаратараў, паэтаў, празаікаў, грамадскіх дзеячоў на гэтую канапу. А мадыраваць гэта ўсё будзе паэт, перакладчык, літаратурны крытык Тихон Чернікевич. Тихоне, запрашаю. Міхась Стрэльцоў, роздум. Трывожна і боязна бывае на душы, чамусьці ўсё часцей успамінаецца маленства. Чаму, навошта і чаму именно цяпер? І так хораша жыва паўстаюць у памяці ранейшыя радасці смутак. І так шкада, як падумаеш, што не вернеш ужо назад, не такой, як тады радасці, не такога смутку. А яны ж так трэба цяпер мне. Навошта мне, каб радасць, пасталеўшы, стала ціхамірнасцю, а смутак журбой. І так трывожна і боязна бывае на душы,
Няўжо так пачынаецца сталасць? Было ж і раней у мяне маленства, і раней успамінаў аб ім, але ж мне было так добра з ім, як добра ў рэчцы ў берагах, а дрэвам у голлі. Дык навошта ж рэчка выходзіць з берагоў і пасля па іх сумуе? Навошта дрэва высока ў гору выносіць свае шаты? Навошта сумуе па грыбных зацішках роснай зямлі? Можа, так і са мной? І шкада ўжо маленства, і трывожна, боязна за маладую сталасць. 1964 год. Я вельмі рады вітаць удзельнікаў, чытачоў Міхася Стральцова, гледачоў нашага новага фестывалю. Заўсёды хацелася успамінаць часцей Міхася Лявоновича, і калі я напісаў пра гэта Владимир Прокопович, ён сказаў, што яго варта ўспамінаць увогуле кожны дзень і гаварыць пра яго. І таму падумалася, што не так ужо ў нас шмат магчымасцей пачуць людзей, якія ведалі яго асабіста, і, можа быць, задаць пытанні, якія вы бы хацелі, на якія вы бы хацелі атрымаць адказы. Бо ў мяне такіх пытанняў вельмі шмат, безумоўна. Вывучаць чалавека можна бясконца. Я бы хацеў як бы крышачку вось гэту міфалагічнасць, бо Стральцоў у нас цяпер усё больш і больш, калі ён адыходзіць у мінулае, крышачку так вось адсунуць у бок і пагаварыць пра то, якім ён быў наогул чалавекам, як складвалася вашы асабістыя гісторыі з ім, як вы ўспрымалі яго тады, калі яшчэ не ведалі яго асабіста. Бо ўспамін пра чалавека, гэта ж не толькі ўспамін пра яго самога, але пра тое, якое рэха гучала ў літаратуры ў той час, калі ён жыў, калі вы чыталі яго творы. І я вельмі рады вітаць Владимира Орлова і Владимира Ленькляева, з якім хацеў бы пачаць гутарку, магчыма, з Владимира Прокоповича, як з чалавека, якога ведаў яго, можа быць, крыху раней, чым Владимир Алексеевич. Скажыце, калі ласка, спадар Владимир, з чаго ў вас пачалося знаёмства са Стральцовым, як з пісьменнікам і як з чалавекам, хутчэй за ўсё гэта было трошачкі пазней, чалавекам? Увогуле, это зусім непросто расказаць пра некага, якім ён быў. Калі уявіць, што я памёр, пасля нейкім чынам уваскрос, як у мяне у рамане Гейбен «Геном Купала», і пачаў бы расказваць, якім я быў. Мне не проста было б гэта зрабіць. Пра сябе не проста. Кожнаму з вас гэта не проста зрабіць. Некалі Бураўкін, калі не стала Быкова, актыўна стаў займацца тым, каб зрабіць кнігу ўспамінаў пра яго. І прасіць, змушаць, мяне проста змушаў, з тымі, з кім блізкі быў Быкаў, хутчэй. А я якраз заняты быў, цягнуў, і у мяне з Быкавым не такія простыя адносіны былі, каб іх узяць за тыдзень выпісаць. І ў яго тады спытаўся, ты ўсіх гоніш, а чого ты сам не напішаш? Уже бліжэй з усіх тых, каму ты прапануеш напісаць, толькі ты самы блізкі. Ён сказаў, я не буду пісаць. Я говорю, чаму? Бо я ведаў тое, што не ведаеце вы, і калі пісаць пра Быкава, які патрабаваў правды, то тады я павінен і напісаць так, як ён патрабаваў. А шмат чаго я напісаць не магу, бо надта яго любіў. І люблю. Мне, власна кажучы, у маіх адносінах са Стральцовым няма чаго асабліва хаваць.
Колькі я не чуў успамінаў пра яго, все пачыналіся з таго, што мы пазнаёміліся нам ці ў бары, ці ў кавярні, ці там у некага ў гасцях, ну і заўсёды прысутнічала гарэлка, застолле. Это такі перабольшаны ўвогуле вобраз Міхася Лявоновича. Ну тады ўсе выпівалі, это ніякі не сакрэт, але я не бачыў ніколі гэтых людзей, не толькі Стральцова, а ягонае атачэнне, ці ён у атачэнні, там это Барадулін, это Караткевіч, каб гэта было неяк не па-людску ці што. Я помню, як я з ім спаткаўся, это было на дні народзінаў Барадуліна, выбачаеце, у Рыгора Барадуліна быў народзінаў, дзень народзінаў, мы там пазнаёміліся. Гэта гадоў па меншай меры 50. Таму па меншай меры, а то і болей. Але добра памятаю апошні раз, калі мы бачыліся. Я ад'язджаў у Маскву, і ён папрасіў мяне перадаць для Ігора Шклярэўскага, які перакладаў ягоныя вершы. Ці што там, як беларусы звычайна, тым і Барадулін займаўся, там салца кавалачак, там пханай кілбаскі, значыць. І пасля ўжо цягнік крануўся, я стаю, і ён раптам пабег. Бяжыць. Самагоначку забыўся, халера, я самагоначку забыўся. Я кажу, не п'е ён самагонку, ён віскі п'е, ты што ў Маскве? Ой, не, гэта лепш, і так цягнік. Цягнік адышоў, і ён застаўся на пероне, а пасля яго не стала. Вот у мяне ёсць кніжачка, яна такая маленькая, але для мяне даражэнькая, якая называецца «Кніга лёсу», яна там ёсць на стэндзе камуніката. Калі для аўтографаў, дык гэта самая зручная рэч, вельмі танная. І тут ёсць такая паэма, якая называецца «Адзінота». Вот калі б я думаў пра тое, каму прысвяціць паэму з такой назвай, з тых людзей, з якімі разам жыў, з каго любіў, то я прысвяціў бы яе Міхасю Стральцову. Это адзінокі паэт. Паэт адзіноты. І самае істотнае, што ім якраз была гэта ягоная адзінота. Ён вельмі любіў верш адзін Івана Буніна, які таксама так называецца, «Адзіночества». Верш там так сабе з банальным сюжэтам, развітанне з каханкай, але радкі апошнія, шмат хто ведае. Што ж, пашла да там, што ж, камін затоплю, брошу піць, хорошо бы собаку купіць. Стральцов гэтыя два радкі чытаў, як быццам это ён сам напісаў, быццам это сам хацеў купіць сабаку, раз ты пайшла, і кінуў піць, раз ты пайшла. Як вы яго успрымалі як празаіка больш ці як паэта? Бо вядома, што ён у той час у літаратуры больш асацыяваўся з прозай. Вы, вядома, асацыяваліся з паэзіяй. Ён тады акурат недзе ў вашы гады знаёмства стаў ужо чыстым паэтам. Наколькі вось гэты канфлікт для вас быў відавочны альбо невідавочны? Аднойчы сядзім Барадулін, траіх мы былі, у старым яшчэ доме літаратара, а ён ужо напісаў «Смаленне Вепрука». Барадуліну: «Міша, ты паэт, што ты засеў у гэтай прозе? Міша, ты хораша пішаш прозу, ты паэт». Грыша: «Добра, я возьмуся». Дзіўная рэч, але ён узяўся за паэзію і да прозы больш не вяртаўся. Гэта, дарэчы, даволі нязвыкны шлях для звычайна. Скажем, я доўга-доўга пісаў вершы, і толькі колькі там, я не помню, 10-15 гадоў, там я ўжо... Хаця і раней пісаў прозу, але так, каб сесці, пісаць раманы, там гэтага не было. А ён гэты зваротны шлях на дзіва і прайшоў і вельмі ўдала. У той час ягоная проза
сваёй празрыстасцю, мовай, вобразнасцю была вельмі незвычайнай. Яна неяк трошки нагадвала Брыля, калі ты не супраць, калі я не супраць, добра, тады хай нагадвае. И он же сам вельмі любил Брыля Ён и писал вельмі- там, по-моему, 4 ці Ну, 5 эссе так, про его. так, любіў Брыля. І прычым дзіўным чынам пасля нейкія сюжэты, вобразы з прозы пераходзілі да яго ў вершы. Ну, скажем, Свет Іванович Дон Жуан, калі хто чытаў гэтае апавяданне, яно пачынаецца як там: у тэлефоннай будцы стаялі двое, і я іх ненавідзеў. І эта тэлефонная будка, з якой ён там званіў сваім каханкам. Дарэчы, гэтае ўсё апавяданне, Дон Жуан, гэта Свет Іванович, гэта ягоная спроба выйсці з адзіноты. Там бясконцыя размовы па гэтым тэлефоне, не толькі з будкі, там адкуль толькі можна, там да розных паненак, толькі вырвацца, толькі не быць у гэтай глыбіні цёмнай адзіноты, калі яна цябе не адпускае. А пасля у паэзіі з'явілася зноў жа тэлефонная будка, але зусім не тая, не адзінотная, не страшная. Зараз я вам гэты верш, яго нават недзе тут. Чакайце. Под шургат кропель на Ну, живых. само собой. Где это я на меня? Ты помнишь, так может ты нас память прочитаешь? Я могу его открыть у книзе, может быть, потом. Где? Нема. Ну, дай мне книжку. Ёсць. Пад шоргат кропель дажджавых ён з тэлефоннай будкі бачыў, як па галінах верхавых зялёны вецер прухка скача. Ён наглядаў, ён не спяшаў, нішто пагляд не абражала, як бы лячылася душа, яе як быццам суцяшала, што вецер згоды не пытаў, шалеў над горадам, і ніцый ужо на вулках шмукатаў плашчы, кашулі і спадніцы. Ідзе далей. У гэтай Ну, дачытай. І ў гэтай будцы пад дажджом. Помніш далей? Андрей, ты ж помніш? Ну, кто-нибудь, поможите мне, у меня уже... Блин, где-то я... Это мне так надруковали, холера ведает где. Знаешь, что ты, не? Ну, карацей... Фрагмента, я думаю, достатково. Сябе на дальнім рубяжы убачыў ён і не заплакаў. Я б на тым вершы скончыў, дарэчы. Я ему пастаянна казаў, а у яго там яшчэ 2 страфы, але абсалютна ўжо такі не абавязковыя. Это бывае так, калі ты адчуваеш, нагнаў эту сімволіку, да, і ў гэтай будцы пад дажджом у нейкай роспачы вялікай сябе за даўнім рубяжом убачыў ён і не паклікаў. Канец верша. Ну, далей ён продолжае. Не мог, а мо не захацеў, не абазваўся нейкім знакам, а той у дзіўнай віднаце ці то усміхаўся, ці то плакаў, і ў гэтым горадзе чужым, які ягоным быў калісьці, ішлі інакшыя дажджы, іначай трапятала лісце. Гэта ўжо такая ремарка, як мне здаецца. Ну, але кожны, добра казаць, але калі ты пішаш вершы, удаецца вельмі цяжка выкрасліць. Асабліва, калі на паперы пісалася. Цяпер, калі кампутар, гэта вельмі лёгка ўсё робіцца. Эту кнопачку цісць, ну і няма, халера, і не вернецца, так? А там, ну ты ж ужо ўсё гэта выпісаў, на староначкі гэта пералічыў. Этот ягоны стан асобнасці ад свету, які ў гэтых званках, дратах. У кампаніях ён такі самы быў. Я узяў, ну, пазней уже, я доскажу одну рэч, для мяне даволі важная, пра іх адносіны Барадулін, Караткевіч, Мураўка. Але якая б не збіралася кампанія, ці гэта быў саюз пісьменнікаў, ці гэта быў нейкі кватэрнік, усе сядзелі неяк
гуртом, а Михась Стрельцов на подвоконнику. Я, может быть, хотел бы передать слово Владимиру Орлову. И я ведаю, что Михайло Львович спричинился до его найпершей книги. И, может быть, нават быў яму чымсьці сугучным менавіта па стылі, і гэта, можа быць, навяло Міхася Леоныча на вас. Я дакладна не скажу, бо не ведаю ўсёй гісторыі, таму хацеў бы яе ад вас пачуць, конечно. Ну, я трошки больше, может быть, скажу, что я хочу сказать, что таленавітыя книги, шедевральные книги, зусім не заўсёды пішуць добрыя і светлыя людзі. І таму мяне заўсёды спыняла гэта разуменне ад імкнення пазнаёміцца, там, бліжэй пазнаёміцца з пісьменнікам дарагіх для мяне кніг. Але вот тут з Стрельцовым Бог літаваў, і вот я ему за гэта удзячны. Ну і я рызыкну сказаць, што для мяне, хоць у нас паэтычны фестываль, для мяне Стрельцов больш блізкі як празаік, чым паэт. Вось. А заўтра, гаворачы пра каласы пад серпом тваім, я скажу, што для мяне Караткевіч больш блізкі як паэт, чым празаік. Так што ураўнаважу гэта сённяшняе прызнанне. Ну і я яшчэ ў студэнцтве прачытаў эсэ з Загадка Богдановича, там, дзе Стрельцов даводзіў, што у паэта ўвогуле ў творцы не біяграфія, а лёс. А потым было это апавяданне, Свет Иванович, былы Дон Жуан з тэлефоннай будкай там, значит, і я ненавідзеў іх, там не іх, а я ненавідзеў іх, да? І мне здаецца, што можа быць, з гэтых слоў пачаўся беларускі мадэрнізм нават, а потым гэта шэдэвральнае смаленне Віпрука. Вы гэта чыталі тады ў часопісах, у газетах, напэўна, яшчэ? Бо смаленне наш доўгі час не выходзіла ні кніжкамі, нічога. Так, гэта часопісная, як я памятаю, была публікацыя. І я думаю, што смаленне все змогуць прачытаць, але і там і ў смаленні гэта была не толькі такая вытанчанасць і такая шчырасць, і іронія, і самаіронія, але і такі боль, гэта адзінота ад адчування, ад разумення, якой проста заходзілася душа. І я працытую тут яшчэ са сваёй кніжкай «Імёны свабоды», героем якой вже ёсць Стрельцов. Я працытую словы Акудовіча. Ён сказаў, што Стрельцову было ўласцівае вострае пачуццё непазбежнасці страты ўсяго, што ёсць пад гэтым небам. Ну і за гэта фатальна абостранае пачуццё трэба было разлічвацца. Ну і для нас, для майго пакалення, гэтай кнігі Стрельцова, конечно, яны дыхалі кіслародам такой неўтаймоўнай, такой, давалі глыток такой неўтаймоўнай інтэлектуальнай свабоды. Ну, а пра ролю Стрельцова у маім асабістым жыцці таксама колькі слоў я скажу зараз. Асабістая вельмі такая гісторыя. Я у красавіку 83 года удзельнічаў у пахаванні Ларысы Геніус, нёс я труну, выступіў над яе магілай. Ну, пасля гэта пачалі там адусюль мяне выкрэсліваць. Пусцілі чутку, што крымінальная справа супраць мяне заведзеная, там мяне пачалі палохацца полацкія знаёмыя менскія літаратары. І галоўнае, што выкраслілі маю кнігу, якая павінна была ўжо выйсці, першая кніга «Добры дзень, моя шэпшына», кніга прозы. Ну і тады Васіль Быкаў даў інтэрв'ю
Ліму, дзе як бы, ну, браў мяне пад такую абарону, не згадваючы дэталяў, але это быў такі першы крок, каб абараніць кнігу. А потым Михась Лявонович патэлефанаваў мне, сказаў, што я буду грамадскім рэдактарам вашай кнігі. Тады, каб ратаваць кнігі, ну, былі такія прыёмы, да, там вот Рязанова, калі кнігі рэзалі, там хтосьці пісаў прадмову, хтосьці пісаў паслеслоўе, і хтосьці быў грамадскім рэдактарам. И три рецензенты. Да. Да, это звычайна быў мэтр. Вот кнігу «Невадам знёмана» Ларысы Геніусу з Гнадай тут Караткевіч рэдагаваў на грамадскіх пачатках, каб яна выйшла. Ну і вось спадар Міхась адрэдагаваў гэтую кнігу, ён там нічога не правіў. Ён толькі мне падкрэсліваў там слова «толькі». Ну, яно там час ад часу сустракалася, і гэта таксама было вельмі істотна. Відаць, вот яго натура, ну, не трывала такога абмежавання. Вот толькі, нет, вот не толькі, яшчэ там штосьці павінна было быць. Выйшла гэта кніга, на шчасце, там за спазненнем, у 86-м годзе. Вось, але апроч грамадскага рэдактара была і выдавецкая рэдактарка, такая Галіна Барысаўна Нускова. Вось, і тады якраз ішла барацьба з п'янствам і алкагалізмам, сярэдзіна 80-х гадоў. Петля Гарбачова стаяла, там, калі па квітках давалі толькі па талонах, там гэтыя пляшкі там па две, там ці па адной. І Галіна Барысаўна без всялякай згоды з аўтарам, яна, значыць, усюды, дзе мае героі, а яны не былі абстынентамі, там, дзе яны пілі моцныя напоі, яна напісала, замест там белавежскае, какое-то гарэлка, напісала сухое вино. А там, дзе пілі вино, напісала гарбата на зёлках. Вот. Але у кніжцы, значыць, ну, спачатку я ў кніжцы это прачытаў, ну, і мяне так скаланула трохі, а потым я паглядзеў пад іншым ракурсам, таму што маі героі пілі гарбату на зёлках, а потым пачыналі чамусьці закусваць. Ну, і вот тады, вот, в 86-м годзе, улетку якраз прыехаў на гасціны да нас у Полацк, спадар Міхась, спачатку кватэры, спыніўся, я яму расказаў пра рэдагаванне гэтай выдавецкай рэдактаркі. Ён кажа, вот за это пасмяяліся разам, за это, кажа, трэба было б выпіць добра, но ён уже не піў, толькі вадзічку піў, гэта ўжо было пасля таго зняволення в этом ЛТП. Вось, а потым ён кажа, ты ведаеш, я пойду все-таки в готель там на остатние дни. Ну и в готеле там Беларусь. И он переночевал, я на завтра приехал, да он подошел до окна, в окна выходит на пляц. И он каже, слухай, Володя, ну я ж не пью, да, и ты амаль не пил вчора там, ну только хіба гарбату на зёлках, да. Где Ленин, каже, чему Ленина нема, невже там это мы, да? Ну, сапраўды был один и город, напевно, где не было помника Ленину, да? Новополоцкую. Вот. И, ну и потом мы ехали, ездили в Полоцк, ходили. Я памятаю, как он долго стоял у Спасо-Ефросиньевской церкви, там слева до выхода, на этом граненом слупе, там, где фреска, ну, якую неофициально лічуць некоторые верагодным портретом Ефросиньи, там сапраўды такі індывідуалізаваны твар з такими праніклівымі вачыма. Вот он вельмі доўга з ёй пераглядаўся, сапраўды вот гэты позірк такі выпрабоўвае, там заўсёды пра нейкі сэнс жыцця, быцця, думаеш, вось. И потом мы еще поехали, вот еще хочу сказать, на мое влюбленное озеро Люхово, с яким я отчуваю такую мистичную сувязь. И я рассказывал ему про это озеро ледовиковое. Ну, такое цікавое озеро. В одном месте, но вельми узкое, там был мост. Это вельми редко просто озеро, коли мост. Спалили там у войну. И, ну, я ему кажу, вот глубиня тут 20 метров. И он не зловил только слово глубиня. И он почал казать про тое,
што трэба ісці вот вам, маладому празаіку, в глыбіню. І потым дзіўным чынам гэтыя словы ягоныя перагукнуліся са словамі іншага нашага славутага літаратара Карласа Шермана, які казаў, што Володя, накірункаў свету не 4, у яго нават кніжка такая ёсць. Вот это не толькі вот гэтыя накірункі звыклыя, гэта яшчэ у неба і ў глыбіню. І вот гэта я ўпершыню пачуў ад Стральцова. Я памятаю, дзень мы хмурны, але вельмі цёплы. Вот на фоне гэтага дня я ўбачыў ягоны такі цудоўны профіль. У ім ужо дрымала гэта хвароба. І праз год яго ужо не стала, было ўсяго 50 яму. І што яшчэ я, можа быць, вот скончу свой маналог такі прадуманы, і потым, Ціхан, вы задасце нам яшчэ пытанні. Потым, ведаеце, калі я ўжо жыў у Менску, і калі яшчэ адзін мой, старэйшы, я не рызыкну сказаць, што Стральцоў стаў старэйшым сябрам, але вот, можа быць, Кастусь Тарасаў стаў такім. І калі Кастусь Тарасаў таксама пакінуў гэты свет, мы на дзяды звычайна з некалькімі сябрамі Тарасава ездзілі на чудоўскія могілкі, ішлі да магілы Тарасава, потым ішлі на магілу Міхася Стральцова, і там я абавязкова чытаў ягоны верш, я яго і зараз прачытаю. Я прачытаю не так, як ён у кніжках друкуецца. І Стральцоў сам сказаў, што там, пільны рэдактар убачыў, што там нейкія словы паўтараюцца, і ён выправіў там, значыць, каб не паўтараліся словы. А ў арыгінале гэты верш, вядома, гучыць так: «Імгненне ёсць пакутлівага шчасця, імкнуцца ўвысь і слова, і душа. Ды толькі тое ўсё ў радок не ўкласці, як ты яго радок не падвышай, бо адмыслова, самадастаткова, само сабой гаворыць пачуццё, тады абразай можа стацца слова, тады адно каханне і жыццё». А потым сябры, з якімі я туды прыязджаў, казалі: «Володя, мы зараз традыцыйна поедем в кавярню Агінскі, памінаць Міхася, пачытай-ка нам верш Некляева». Я прачытаю першую страфу, потым аўтар дачытае: «Восень, сівізна да пазалота, веерам раскінецца лістота, змеценая ветрам да вакна. Адзінота, друг мой, адзінота, налівай віна». Гэты верш як бы мае сваю гісторыю. Тады, праўда, ішла все маё жыццё нейкая барацьба ішла. То за бульбу, то... У дадзеным выпадку супраць вінаграднікаў секлі, сапраўды, на маіх вачах на поўдні секлі вінаграднікі, каб савецкі народ не піў віно. І на Стральцова там напісалі паперу, на сходзе пісьменнікаў, яго пясочылі. Адзін за адных уставалі. Самі п'яніцы, дарэчы. Не, такі, плен, я не, была поўная зала, значыць, не п'ющых пісьменнікаў. І быў, значыць, п'яніца. Караткевіч, п'яніца, Барадулін, іх таксама згадвалі. Карацей, лепшых, самых лепшых. Тады в канцы, значыць, як на суде там, оправдательное слово. Михась вышел, кажа: «Слухайте, вот
Ну, добре. Я не кажу, що я не випиваю. Випиваю. Ну, да і Володя не буде тут з вами тут надто вже розпрачатися, там, і Гриша. Але слухайте, ви ж за цей час, покуль ми випивали, книжки ніякі оповідавали, у чарзі, значить, полетищі вистояли, машини покупляли. Каб мы писали, у вас бы ничего этого не было, только нас бы друковали, только нам бы все дали. Скажите, дякую, что мы пили. Михасю Стрельцову. В осень сивизна да позолота, веером раскинется листота, взметенная ветром до окна. Одинота, друг мой, одинота, наливай вина. Сядем, помовчим ды поговорим. Дякуй Богу, тут ніхто не хворий, і нема питання, пить ці не. Апріорі, друг мой, апріорі, істина в вине. Хорошо сядим и пьем со смаком за стеной сусветного барака, бреша недореженный собака у глухие шерые поли. А на шклянках знаки зодиака, верши по кутах, хоть печь пали. Будь, як той казав, хай скажуть дякуй нам, что мы пили. Я хочу еще вот про что сказать. Ведаете, в моем житті сталося так, що я довго подорожничав по Сибірах, далеких усходах, повнощах. І там я пройшов такий університет, якого ніхто по моїм вертанні у Мінськ з 4 роки не проходив. Тут мої ровесники поскончали вже там філфаки, повидавали книжечки, нехто вступив у Союз письменників. Я починав з ними говорити, і мені не було про що з ними говорити. Я бачу, що вони просто нічого в цьому житті ще не розуміють. І тоді я от прибився до старейших, до Бородуліна, до Стрельцова, до Короткевича, ну, і до Бикова, який був значно старейший за мене. І вони мене прийняли. І я їх усіх втратив. Это вельми тяжкая речь. Вот, ну, мы, правда, не думаем про то, коли мы, ну, от, коли мы ведаю нават ту ж собачку берем, ці котика, неяк не думаючи про то, що обов'язково їх страчимо, коли страчуємо, тільки липаємо очима, як це сталося. Так ось, я хочу вам про один епізод розказати, який якби показує їх відносини і глибину гэтых людей. Поэт Наум Кіслік жив недалеко від Союзу письменників, ну, по той же вулиці Фрунзе. І, як завсёды воно буває, народ, який йшов після яких там посіджень, ну, куди зайти? Та пішли до Наума. У Наума була мать така, вельми цікава, гостинна. І вельми часто там ми збиралися. І ось однойчі, це було на некий день народження, год народження Купали, сидимо у Кісліка, у його висів портрет на стіні Купаловській, і в окно залетів воробей. І нахабно залетів, і сів, значить, на подвоконня, на портрет Купали, на раму сів. Посидів. Мне выписано, это я выписал этот эпизод у романе Гайбенгеном, но я читать его не буду, все-таки до 2 сторонки, и так расскажу, а уже такое важное самое прочитаю. Посидел, и, значит, Королевич, ну это Короткевич тут у меня, каже, знак некий, Купала любив воробейков, кормив їх, а воробейчик раптом кульнувся з рами на подлогу. Стрелець, це Стрельцов, коли в окна стоявши, підскочив, підняв його мертвий. Треба поховати, каже Королевич. І, значить, там Биков був, ну тут він під іншим прозвищем, ну але все ніяк застолье розвалилося про цього воробейку, і всі стали розбігатися. Одразу ніякі справи поспоминалися. Вот. Ми взяли у Бикова Рыдлёвку з багажника, його Волга тоді вже була, він крутий письменник був.
Ну и пошли на этой могилке. И вот, глядите, идем, вот характер Стрельцова. Идем, и вот, Короткевич все говорить. Ви бачили, ви, каже, як птушки помирають, питав по дорозі Королевич. Я не бачу, може не так і помирають, і нічого тут дивне. Але чому, коли ми розмовляли про Купалу, Воробейко прилетів на його портрет, може це Купалова душа прилетіла? Тоді чому померла? Душа ж не може померти. Вона не смертна, так як же це було? А у Китаї, сказав Стрелець, знищили 2 мільярди. Він умів так, ні з того, ні з сього. Королевич спинився. Нема 2 мільярдів китайців, як вони могли знищити 2? Воробьев, сказав Королевич. Мао Цзэдун еще на 8 з'їздах партії закликав знищати Воробьев. Вийшло 2 мільярди. А після, значить, вийшло, що дарма. Як дарма? Знищали їх дарма, сказав Стрелець. І нечекано скончив. Як і нас. Це насамрэч агонная фраза. Королевич перекинув Рыдлёўку з руки ў руки. Так само його докладная фраза. Лятаем, не ведаючы, дзе сесці. Нідзе не даюць. І подав Рыдлёўку Виктору. Ну, вот, на, копай. И вот, значит, копали. А там, ну, хто був на могилках військових, ведає, що там вот, при самой огорожі могила Купали. И там плита лежит, и это я там копаю, значит, и ничего, там бетон не пробиться. И я кажу, давайте, может, поховаем за огорожей уже. Ну, это же все-таки Воробей, а не человек. Не, значит, душу не ховають. Не ховають, коли я не Воробей. Ну, добре, трошки далее копані. Дай мне, не витримав Королевич. І тут Воробей, якого Стрелець, розгорнувши сурветку, а він внес у сурветці за пазуху його, пирснув крилами і взлетів, і сів на бронзове плячо Купали. Усі трошки прислупянілі. Вони стояли, і він глядів на їх. О, нарешті сказав Стрелець, з порваним серцем, неумиручая душа Купали. А Королевич з розмаху вогнав землю Рыдлёўку, в камінь увогнав. Повернувся до Стрельца. Михась, коли я помру, коли порвется сердце, поклади меня за пазуху, Михась. Яны жили по-розному. Бывало, лаялися. Але это было такое поколение, может быть, сапраўды, тому что на дзіцячая свядомасць іх моцна паўздзейнічала вайна, але яны кожны з іх гатовы адзін аднаго з парваным сэрцам пакласці сае за пазуху носіць і ажывіць. Ад таго яны і пісалі такую літаратуру, якая да гэтай пары патрэбная, а ў тыя часы это была сапраўдная нацыянальная літаратура, якая выхоўвала нацыю, і дзеці тых, хто рос на той нацыянальнай глыбінна-беларускай літаратуры. У 20-м годзе дзеці і ўнукі тых выйшлі за тое, каб Беларусь была Беларусью. Дякую, Владимир Прокофьевич, дякую, Владимир Алексеевич. У нас уже, в принципе, наш час подходит до конца. Я бы сказал, что, может быть, у меня не атрымалася такой гутаркі, якую я чакаў, але я думаю, что я ее проведу, может быть, асобна, пасля фестывалю, некие іншыя дні, тому что успамінаць Стральцова варта, і нават дробныя дэталі, может быть, якія успамінаюцца не кожны дзень, могуць нешта дадаць да партрэту. Але сёння на гэтай вечарыне мы чулі не толькі ўспаміны, мы, па-мойму, прысутнічалі пры самой літаратуры,
пры яе нараджэнні, пры яе глыбіні, пра якую казаў вось спадар Уладзімір з гэтай азёрнай глыбінёй, з якой, в прынцыпе, Стральцоў асацыюецца. Дзякуй вялікі за тое, што паслухалі. Дзякую спадару Владзіміру Арлову, спадару Владзіміру Некляеву. І наш пралог закончаны. Мы пераходзім да наступнай часткі. Дзякуй. Шчыры дзякуй, сябры, калегі. Вяртаю назад гэтую стойку, якая не раз нам сёння спатрэбіцца. Ніякага перапынку не будзе, для вас прагучаў фестывальны пралог, а мы працягваем адкрыццё. Я думаю, правильно, калі я раз-пораз буду нагадваць нейкія важныя стральцоўскія радочкі, няхай такая невялікая падборка стральцоўскай паэзіі сёння у выніку з перапынкамі прагучыць. Жыць у суседстве дрэў і траў і купін. Жыць у суседстве жыта і раллі. Так бессмяротнасць, можа, не купім на гэтай ненадзейлівай зямлі. Але ж і тое гэтае спазнаем у гэтым ненадзейлівым жыцці, каб сівізной раскветіцца, як маем, і ў новы свет паціху адплысці. Вось жа 2012 год, 75-годдзе Стральцова дзесьці на носе, а некалькі калегаў, хтосьці прадстаўляе незалежны саюз пісьменнікаў, хтосьці таксама незалежныя, як інакш беларускі пэн-цэнтр, абмяркоўваецца магчымы літаратурны фестываль, які меў бы шанец быць міжнародным, меў бы шанец быць штогадовым, быў бы нейкай пляцоўкай, якая яднала б розныя пакаленні, розныя эстэтыкі, розныя рэгіёны, якія збіраліся б у Менск. І, прыдумалася гэтае імя, гэтая каламбурная назва «Вершы на асфальце» да культавага апавядання, безумоўна, паклон і вітанне ў ягоны бок, сена на асфальце. Я пачынаў сёння з яднання дзвюх беларусяў. У часы Стральцова, мне здаецца, вось гэты вобраз можна уміляцца, расчульвацца, газонакасілка, сена, якое сохне ўжо ў гарадскіх умовах. Але гэта не проста прымярыць вёску і горад. Пісьменнік мысліў пра будучыню Беларусі, беларусаў, якія сапраўды мільённы і 100-тысячныя гарады засноўвалі, засвойвалі. Ці застанемся мы з сабою, ці не размыецца гэта ўсё, ці народзяцца на асфальце беларускія беларусы і беларускі. Вось жа імя Стральцова, вершы на асфальце. І традыцыя, я думаю, што правільна будзе, калі я згадаў незалежны саюз пісьменнікаў Барыса Петровича, які радасна пачуў імя і паставіў свой вердыкт, будзе беларускі пэн. Згадаю, давайте першыя пляцоўкі, на якіх у Менску, а мы панастальгуем крышачку, хтосьці прыгадае фотаздымкі, а хтосьці свае першыя слуханні на гэтым фестывалі, свае першыя чытанні. Гэта канферэнц-заля Гёте-інстытуту на Харужы. Гэта крэатыўная прастора, цэх на
Стрычніцкай, гэта галерэя у, безумоўна, якой ужо няма, і бару там няма, і кнігарні Логвінава там няма, гісторыя літаратуры дзесяцігоддзя ёсць. Гэта галерэя Тутбай таксама магло б быць доўга з няма, але давайте пра тое, што ёсць. Гэта кавярня Грай, дзе збіраліся літаратары, чыталі, слухалі, спявалі. У часы ковіду аднойчы фестываль Стрэльцова у 20-м адбыўся цалкам у інтэрнэце. Было і такое. А потым 4 гады пасля заснавання ў Літве незалежнага саюза беларускіх пісьменнікаў Стрэльцоў фэст адбываўся ў Вільні, у клубе «Павільёнас», у сядзібе літоўскага саюза пісьменнікаў, у беларускім музеі братоў Луцкевічаў на Вільняус. Штогод фестываль лучыць беларусаў і гасцей. Сёлета паэткі і паэты з Польшчы, з Нарвегіі, з Нямецчыны, з Украіны. Канешне, беларусы з усіх тых месцаў, частак архіпелагу Беларусі. Думаю, Валентина Кудовіч, калі прыдумляў свой канцэпт, зусім іншае меў на увазе. Беларусы Варшавы і беларусы Вільні, беларусы з Берліна, беларусы з Гданьску і з Гдыні, з Беластоку і ўсяго Падляшша, з Кракава, з Уроцлава і, зразумела, госці фестываля беларусы з Менску. Гэта ўсё мы. А давайте адному папляскаем, што мы ёсць і гатовыя чытаць і слухаць паэзію. Сёлета арганізатары вырашылі парушыць віленскую традыцыю і паспрабаваць як пляцоўку Варшава, і мы упершыню у музеі вольнай Беларусі. А хто ж сёлетнія арганізатары? А гэта Міжнародны саюз беларускіх пісьменнікаў з чынным удзелам саюза шведскіх пісьменнікаў. І тут могуць быць апладысменты. А партнёрамі фестываля сёлета ёсць музей вольнай Беларусі, якім дзякуем за гасціннасць, Цэнтр беларускай культуры ў Беластоку, Нарвежскі саюз пісьменнікаў, фестываль інтэлектуальнай кнігі «Прадмова», беларускі ПЭН і фонд «Камунікат». Дзякуй, сябры. А далей звярніце ўвагу не проста так, як і на фестывале «Прадмова» у музеі вольнай Беларусі, навокал глядацкіх, слухацкіх месцаў, сталы, якія адначасова не проста сталы і кніжныя, а кніжныя стэнды. З намі сёлета беларускія кнігавыдаўцы. Выдавецтва «Хохрот», Менск з Берліну. Фонд «Камунікат». Гляджу на Ярослава Іванюка, які памахаеце ў адказ Ярославу Іванюку. Выдавецтва Янушкевіча. Полацкія лабірынты, выдавецтва «Мяне няма», выдавецтва «Гутенберг», выдавецтва «Скарына прэс» і выдавецтва «Чабор». Добрыя людзі, зрабіце, калі ласка, цягам гэтага фестывалю самаахвярную працу выдаўцоў крышачку менш самаахвярнай. Пазбаўляйцеся непатрэбных вам, інфляцыя ўсё адно ў веках усё з'есць, грашовых купюр. Набывайце ў незалежных беларускіх выдаўцоў вечныя каштоўнасці. З вітальным словам, якое падрыхтаваў і з Швецыі пераправіў нам таемнымі сцяжынамі Дмітрий Плакс, гэтае вітальнае слово агучыць тут і цяпер Тихон Чернікевич. Я упершыню сёння на гэтую сцэну імправізаваную запрашаю Тихона Чернікевича. Шановне господарство,
От 2012 года пісьменніцкая супольнасць ладзіць вялікі паэтычны фестываль «Вершы на асфальце», дзе збірае беларускіх паэтаў, пісьменнікаў і выдаўцоў, замежных калегаў з розных краінаў свету. Фэст носіць імя Міхася Стральцова і штогод адбываецца ў сярэдзіне лютага. У дачыненні да дня нараджэння паэтаў Дзень закаханых. Па меры ўзмацнення рэпрэсій супраць незалежных пісьменніцкіх арганізацый мы пераходзілі з вялікіх публічных пляцовак у Менску на амаль падпольны фармат, а калі праца ў Беларусі стала немагчымай, пачалі ладзіць фэст за мяжой. 4 гады наш фестываль праходзіў у Літве. Між іншым, для гэтай арганізацыйнай працы была заснавана НДА, Міжнародны саюз беларускіх пісьменнікаў, якую я маю гонар узначальваць. Сёння мы пашыраем геаграфію фестываля і праводзім яго ў Варшаве з надзеяй на тутэйшую аўдыторыю і тутэйшага чытача. Наша кніга, літаратура, паэзія ствараецца цяпер у самых розных кутках свету. Досвед раз'яднанасці адлюстроўваецца ў новых тэкстах. Але раз'яднанасці трэба супрацьстаяць, бо наша літаратура, культура ёсць сродкам яднання, стварэння агульнай ідэнтычнасці беларусаў. Сёлетні 15-й фестываль працягвае місію аб'яднання і ўзаемаразумення. Вітаю удзельнікаў і наведнікаў фестываля «Вершы на асфальце» у Варшаве і спадзяюся на хуткае вяртанне стральцоўскага фэсту ў Менск. Жыве Беларусь! З павагай, Дмітрый Плакс. Дзякуй, Дмітрыю, і дзякуй, Тихану. А яшчэ добрым знакам, добрай пераемнасцю з года ў год прысутнасць у Беларусі, прысутнасць у Літве, прысутнасць у Варшаве сярод арганізатараў фестывалю. Мы адчуваем гэтую братнюю і сестрынскую дапамогу Саюза шведскіх пісьменнікаў. Я вітаю тут Ан Вікстрём і прашу яе ад імя Саюза прывітаць нас. Dear friends, from the part of the Swedish Writers' Union, I want to say that we are very happy and very proud to support this festival. Дорогие сябры, ад імя Шведскага саюза пісьменнікаў я хочу сказаць, што мы вельмі ганарымся арганізоўваць гэты паэтычны фестываль. This festival has for many years been a very important occasion for Belarusian writers and readers to meet, to take part of new poetry, newly published books, and to take part in creative discussions. Ужо многія гады гэта фестываль, магчымасць літаратарам беларускім сустрэцца, прачытаць вершы, прадставіць новыя кнігі, якія выйшлі ў гэтым часе. The Swedish Writers' Union very closely follows what is happening in Belarus. And we stand in solidarity with our Belarusian colleagues, both in Belarus and in the diaspora. Шведскі саюз пісьменнікаў падтрымлівае і суправаджае беларускіх калегаў, і мы цвёрда стаім на шляху салідарнасці з беларускімі пісьменнікамі. For your right to freedom of speech, for your right to read, write and speak your mother tongue, and your right to creative freedom. За права на свабоду выказвання, за права ствараць на роднай мове і Creative freedom. За творчую свабоду, за права на творчую свабоду. So I wish you all a very successful and rewarding festival. Thank you. Зычу вам плённага і добрага фестывалю. Дзякуй, Ан. Дзякуй. А няхай трэцім прывітаннем будуць словы Міхася
Стрэльцова, праўда ж, усё лагічна на фестывале ягонага імені. Міхась Стральцоў, першы снег. Калі там хмара набрыняла, і хто там ветер зацугляў. Ды толькі зночы уранку устала у новай вопрацы земля. Паспакайнелы, вунь імгліцца празрыстай беллю, чорны клён. Вунь, пасмялелая сініца уже наведала балкон. У белы свет адкрыты дзверы для змрачнелае душы. І дзень, як чысты ліст паперы. Устрапяніся і пішы, пішы, падказвае Дар'я Белькевіч, з якой мы заўтра будзем тут на гэтай пляцоўцы, у гэтым музеі праводзіць ноч паэзіі. У апошнія гады з 18-го года непазбежным цвіком, цікавосткай, інтрыгай адкрыцця фестываля ёсць уручэнне само існавання незалежнай літаратурнай прэміі імя Міхася Стральцова, і зараз праз некалькі хвілін вы пачуеце імя новага пераможцы. Прэмія заснаваная ўдавой пісьменніка Аленай Дмітрыўнай Стральцовай і Саюзам беларускіх пісьменнікаў у 18-м годзе. У якасці прэміі, прызу, выдаецца кніга выбраных твораў лаўрэата. Міжнародны саюз з 22-го году працягвае гэтую традыцыю. Вось, калі хтосьці не памятае, думаю, вы памятаеце, але няхай гэтыя імёны ўрачыста прагучаць, лаўрэаты мінулых гадоў. Першы лаўрэат Олег Минкин, 18-й год. Анхела Эспиноса Руис, 19-й. Анатоль Вертинский, 20-й. Наста Кудасова, 21-й. Антоніна Хатенко, 22-й. Юрас Патюпа, 23-й. Усеволод Стебурака, 24-й. Кастусь Цвірка, 25-й. У апошнія гады, калі Беларусь расплываецца на архіпелагі, адчувальнае жаданне журы падтрымліваць пісьменнікаў з Беларусі. Мне здаецца, гэта годна, гэта прыгожа, а ці так будзе сёлета, сёння мы пачуем з вуснаў сябры журы. Ад самога пачатку у журы засядае, крэатывіць, плённа працуе Владимир Некляев. Ён, відаць, думае, што яму не трэба ўжо выходзіць на гэтую сцэну, а зараз давядзецца падзяліцца з намі творчай кухняй, расказаць, як прымалася рашэнне сёлета і на чыю карысць. Паэт і старшыня, сябра журы Владимир Некляев. Калі ласка. Ну, перш за ўсё, я спадзяюся на тое, што трансляцыю вось з гэтай імпрэзы, з імпрэзы уручэння прэміі імя Міхася Стральцова, глядзіце вы на жонкам, якая ёсць і кафундатарам гэтай прэміі. І трэба сказаць, што грошы на эту прэмію не даліся і лёгка. Яна зарабляла іх вельмі цяжкой працай, і я асабіста вельмі яе паважаю і люблю за тое, што яна захоўвае не толькі вот так памяць пра свайго каханага чалавека, але і ўсё робіць для таго, каб ён жыў у нашым часе. Не проста яна фундатарка, і таму яна як бы мае права ціснуць, правда? Бо чые грошы?
Да? Хто заказвае музыку, з тым і танцуеш, што тут у каго грошы. Ну, і гэтым разам былі пра розныя, усе вельмі добрага кшталту літаратары, паэты. Вот, але ўсё-таки перамагла усіх сяброў журы сваім характарам, сваёй напорыстасцю і дарэчы, справядлівасцю ў адносінах да таго чалавека, які займеў гэтую прэмію. Я з гэтым чалавекам у юнацтве быў разам у той кампаніі, якая як бы вырастала пад апекай вельмі складанага і цікавага чалавека Кіма Хадзеева. Это адзіны, па сутнасці, сапраўдны дысідэнт савецкі, які з Беларусі, з Мінска, які сядзеў там у розных турмах савецкіх з самымі вядомымі савецкімі дысідэнтамі. І яму інкрымінавалі стварэнне антысавецкай маладзёвай групоўкі ў Мінску. Аднаго з чалавека з гэтай групоўкі, актора тэатра, юнага гледача пасадзілі на 2 гады, а Кіма адправілі яшчэ на другую ходку, бо першую ён сваю ходку займеў яшчэ пры жыцці Сталіна. 53 годзе, калі на камсамольскім сходзе у савецкім мінскім універсітэце заявіў, што Сталін гэта ніякі не геній, а крыважэр. У той час сказаць такое публічна не мог ні адзін, так скажем, нармальны савецкі чалавек, і яго просто припісалі яму ненармальнасць, што ён вар'ят, і паслалі у турэмную больніцу, турэмны шпіталь. Дык вось, гэтым разам ідзе да Міколы Захаранкі, які, на жаль, не змог прыехаць у Варшаву по той простай прычыне, што вельмі складаная сітуацыя зараз. Вы ведаеце, з візамі ніяк не паспявалі яму зрабіць гэты прызны дакумент. Кім Хадзеев вылучаў яго, а, дарэчы, з гэтай кампаніі, апроч Міколы Захаранкі, вы пачытаеце абавязкова. Вершы зараз ён амаль не піша асноўным прозу і пісаў асноўным прозу. Это бліскучая проза. Вот Стральцоў быў бы ад яе захаплення, і не дарма у захапленні ад вершавай прозы Міколы, ягоная жонка. Дык вось, з гэтай кагорты Трэсман, які зараз жыве ў Ізраілі, і які, з майго гледзяшча, найлепшы на сённяшні дзень рускамоўны паэт. З гэтай кагорты Пятро Кошель, далёка не апошні зноў жа паэт рускамоўны, але чалавек, які разбіраўся лепш за ўсіх нас у літаратуры, Кім Хадзеев казаў, што самы таленавіты з вас, чалавек з самай вялікай літаратурнай будучыняй, гэта Мікола Захаранка. І ўрэшце вот словы Кіма як бы рэалізаваліся у гэтай кніжцы. Я спадзяюся, што Мікола зараз таксама нас глядзіць, чуе. Мікола, я цябе віншую, гэта сапраўды заслужаная ўзнагарода, заслужаная ацэнка тваёй творчасці. Віншую лаўрэата і заклікаю сустрэцца з ягонай кнігай. Штосьці мне падказвае, што сустрэнуцца самыя спрытныя, бо пакуль вельмі невялічкая частка накладу даехала да Варшавы, але
як бывае з прэміяй, гэта каменьчык, ад якога па вадзе пойдуць кругі. І кожнае такое ўручэнне ў апошнія гады, гэта, па-мойму, падсвечвае аўтара ці аўтарку, які заслугоўвае на большую і яшчэ большую увагу. Зрэшты, у 2012 годзе мы з калегамі дзеля гэтага выдумлялі фестываль Стрэльцова, выбіралі імя патрона як пісьменніка, можа быць, самага недаацэненага з вялікіх. І сёння гэтай недаацэненасці меней і меней. Увогуле, знайдзіце кнігу і пачытайце. Развітаюся сёння зноў словамі Стрэльцова. З дарогі называецца гэты верлібр. Святло запаліў, распрануўся. На люстэрка павёў краем вока. Ад святла, па кутах пахаваўшыся, няўцямна пенаты маўчалі. Стоячы перад люстэркам, ён доўга сябе пазнаваў. Пасля яго ўжо абступілі пенаты. Стаміўся, хацеў ён сказаць. Вярнуўся, сказаў ён пенатам. Вось жа, пішучы, перакладаючы, рэдагуючы, ілюструючы, выдаючы кнігі, купляючы іх і чытаючы, мы робім кожны па крысе, кожны па каляўцы адну вялікую справу. Мы робімся з сабою, і мы вяртаемся дадому. Мы пашыраем яго межы, ягоныя сцены. Мы робім свет, дзе прысутнічаем Беларусю. Але, безумоўна, кожнаму хочацца пажадаць, калі захоча, безумоўна, бо мы ў вольным свеце, вяртанне дадому, а традыцыі Стрэльцова да чытанняў у Менску, у Беларусі. Дзякуй і прыходзьце заўтра і паслязаўтра на другі, на трэці дзень стрэльцоўскага фестываля «Вершы на асфальце».